пачнём наш выпуск з дарожна-транспартных здарэнняў. Адразу тры легкавушкі і грузавік сутыкнуліся на трасе Мінск-Нарыч. У выніку загінуў 19-гадовы пасажыр аднаго з легкавых аўто. Вадзіцелі дзвюх машын атрымалі траўмы, іх даставілі ў бальніцу, а вадзіцелі трэцяй легкавушкі і грузавіка не пацярпелі. Спецыялісты высвятляюць акалічнасці аварыі. Высвятляюцца падрабязнасці яшчэ аднаго ДТЗ. Жыхар Маладзечна без права кіравання аўтамабілем рухаўся на закругленні дарогі, няправільна выбраў хуткасць і сутыкнуўся з апорай лініі электраперадачы. На жаль, не абышлося без ахвяр. На месцы загінула пасажырка аўто. Вадзіцеля даставілі ў рэанімацыю Маладзечынскай бальніцы, але і яго жыццё выратаваць не ўдалося. Ситуацию на дорогах ускладняет надворье. Синоптики прогнозуют опадки и мощный ветер. Такие умовы значительно снижают бачность на дорогах. За гололедицей супрацовники да и раят выбирать отповедную дорожным умовам хуткость, а так само вытрымливать дистанцию.